курган у Плун'є називають Пілялі чи Пабрежос Пілялі. Подимаєшся по крутим схілі і відкривається вид на город. Історія Плун'є, поводле письмових криниць, одиходить до 16-го стагоддя. Самый відомий місцевий об'єкт – сядіба князів Айгінських. А найстарейшая з оцалелых побудов сядзібы – так званий замок з гадзінніком. Італьянський архітектор спроектаваў замок у 1846 годзе по типу флорентійскага Палаццо Веккіо. Гадзіннік з'явіўся при Міхалі Айгінскім. Князь пасяліў у сядзібе і майстра-гадзіншчыка. Паколькі вышыня вежкі 12 метраў, можна з усіх чатырох бакоў бачыць гадзіннік. У яго толькі адна стрэлка, а колькі цяпер часу, даведаецеся па гуках звана. Капліцу, дзе пахавалі плункіскіх дваран, пабудавалі мясцовыя муляр, бляхар і цясляр, якія сваё майстэрства падвышалі ў Прусіі. Новы, неаренесансны сядзібны дом для Міхала Айгінскага у 1873 годзе пачаў праектаваць прускі архітэктар Карл Лоренц. У падмурак умуравалі бутлю з дакументамі аб Айгінскіх з просьбай усё знойдзенае пакінуць, як і было. Дом абсталявалі шыкоўнай мэблі. У вялікай зале зладзілі белы мармуровы аркестровы балкон, столя залы была дэкаравана анёлачкамі, фігуркі якіх адпавядалі ўсім сезонам года. Калі спадар Міхал Айгінскі быў дома, аб гэтым паведамляў падняты флаг. У заходняй афіцыне жылі манашкі, якія працавалі ў сірочым прытулку, што заснавалі Айгінскія. У дзявочай школе, што таксама дзейнічала ў гэтых памяшканнях, гатовілі на кіраўніцтва нелегальнымі літоўскімі школамі. У ўсходняй афіцыне жылі і працавалі больш важныя слугі. Асобны кабінет меў бухгалтар. Была абсталяваная кухня. На конскай ферме, якая была пабудавана з чырвонай цэглы, за конямі розных парод прыглядалі тры канюха. Галоўны штодзень хадзіў у белай кашулі з кароткім стаялым каўняром. Былі карэтны двор, таксама стайня для выязных коней. Фаварытам графіні з'яўляўся юрыст, які займаўся ўсімі дакументамі. Драўляны дом юрыста стаяў у канцы алеі парка, на месцы лясной пушчы, у цені шматгадовых дрэваў. У парку было прывольна зайцам, казулям і фазанам, а ў сажалцы плавалі лебедзі. На фазаньей ферме бажантэрыі, ад слова фазан па-польску, бажантэршчык склікаў птушак на кармленне два разы за дзень, трубіўшы ў трубу. Каля пышных галоўных варот скульптуры рыцараў у даспехах. Наверсе жамойцкія мядзведзі. Іх нямала было некалі ў гэтым краі, з гербам князёў Айгінскіх на шчыце. Паркавыя вароты зачынялі толькі позна ўвечары. Аднак, калі хтосьці хацеў выйці з тэрыторыі днём, трэба было стукацца ў дамок швейцара, які быў і ключнікам. Часцей за іншых у горад выходзілі юнакі з музычнай школы, якую заснаваў Айгінскі. Міхал Айгінскі купляў дарагія інструменты, клапаціўся аб рэпертуары. Выдаткі і клопаты акупляліся музыкай і маладымі галасамі, што вакол гучалі. Студэнты маглі і жыць у сядзібе, кожны тыдзень мыцца ў лазні, вопратку і бялізну ім мылі ў пральні, якую пабудавалі каля ракі. Сярод юнакоў быў і Мікалоюс Чурлёніс, талент якога разгледзеў Айгінскі і паўплываў на яго творчы лёс. Дзейнасць музычнай школы спынілася пасля смерці Міхала Айгінскага у 1902. У 1994 годзе у Плун'іцкай сядзібе адбылося афіцыйнае адкрыццё Жамойцкага музею жывапісу. У 2015 здзейснена рэстаўрацыя.